Ксёндз Уладзіслаў Завальнюк больш не проба з чырвонага касцёлу, паведамляе хрысціянская візія. Афіцыйна пакінуць гэтую пасаду яму давялося ў сувязі з дасягненнем 75гадовага ўзросту. Паводле ж крыніцы Белсату, Ксёндз быў выкліканы і пастаўлены перад фактам звальнення. Уладзіслаў Завальнюк кіраваў парафіяй 30 гадоў. Вітаю ў аб'ектыве. Віталь Бабін разам з вамі. А што яшчэ сёння ў нас? БТ апублікавала пакаяннае відэа прысуджанага да расстрэлу немца Рыка Крыгера. Таким чынам яны хочуць паказаць іншым, у тым ліку і замежнікам, што ў Беларусі пашчады нікому не будзе. Нацбанк запусціў станок, рэгулятар прызнаў значны рост шырокай грашовай масы. У нас гэта знаходіцца пад некім такім ручным кіраваннем, і таму яны аставляюць тую ставку, якая ёсць зараз, і гэта пагражае павелічэннем інфляцыі. Украіна часткова зняла арышт на маёмасць Беларусьнафты. З чаго раптам? Украіна такім чынам пасылае нейкі сігнал афіцыйнаму Менску. Тэарэтычна это магчыма, але это малаімаверна. Прапагандысты апублікавалі гэтак званае пакаяннае відэа Рыка Крыгера, нямецкага грамадзяніна, асуджанага ў Беларусі да расстрэлу. На ім мужчына апавядае пра датычнасць да палка Каліноўскага і скардзіцца на нямецкія ўлады. Маўляў, тыя нічога не робяць дзеля ягонага вызвалення. Что теперь отбывается со зняволенным? Катерина Гордеева. Сейчас время работает против меня. В любой момент приговор могут привести в исполнение. У Беларусі за шкоду на суму $516 расстраляюць нямецкага грамадзяніна. Новыя падрабязнасці смяротнага прысуду Рыка Крыгеру сталі вядомыя праз ягонае інтэрв'ю прапагандысцкаму тэлеканалу. Такім чынам яны хочуць паказаць іншым, у тым ліку і замежнікам, што ў Беларусі пашчады нікому не будзе. Калі хтосьці сюды прыедзе з такімі намерамі, каб дэстабілізаваць сітуацыю ці выканаць якое іншае заданне, супраць дзейнічай улады. Мы будем вас расстрэльваць. У пакаянным відэа Крыгер прызнаў сябе вінаватым у дыверсіі на чыгуначнай станцыі Азярышча каля Менску. Гэта перавал паблізу вайсковых частак. Менавіта яго сілавікі выкарыстоўваюць для перакідвання расійскай баявой тэхнікі ва Украіну. Это была самая главная ошибка в моей жизни. И, наверное, последняя. Дыверсія на важным для вайскоўцаў вузле адбылася 5 кастрычніка летась. Маўляў, загад на падрыў паступіў Крыгеру ад палка Каліноўскага. Беларускія добраахвотнікі пракаментавалі магчымае дачыненне немца да падраздзялення. Рыка Крыгера ў шыхтах палка Кастуся Каліноўскага не было. У выніку выбуху ніхто не пацярпеў. Рашэннем намесніка старшыні Менскага абласнога суда Олега Лапейкі Крыгер стаўся першым вязнем у Беларусі, асуджаным да смяротнага пакарання за злачынства без чалавечых ахвяраў. Асуджалі жа людзей украінцаў, у тым ліку за тое ж самае, і пры гэтым пра смяротнае пакаранне, нават пажыццёвае пакаранне ніхто нават не задумаўся. І потым афіцыйныя ўлады рэжыму адразу написали, што чакаюць пэўных дзеянняў з боку ўлад ФРГ. І я так зразумеў, што гэта па сутнасці так, каб такі выклік быў. Сам Крыгер прысуду не абскарджваў. Ён спадзяецца на прэзідэнцкае памілаванне. Але часу чакаць лукашэнкаўскай міласці мала. Паводле падлікаў вясны, ад вынесення найвышэйшай меры да яе выканання у сярэднім мінае 11 месяцаў. И очень надеюсь, что президент Лукашенко меня простит и помилует. Цяпер далейшы лёс мужчыны вызначаюць нямецкія і беларускія чыноўнікі. Пра перамову ў інтарэсах асуджанага паведамілі ў МЗС Нямецчыны. Стаўкі ў гандляваннях за жыццё дакладна невядомыя. Паводле адной з версіяў Крыгера могуць абмяняць на супрацоўніка ФСБ Расіі Вадзіма Красікава. Той адбывае пажыццёвае пакаранне ў нямецкай турме. Паводле расійскіх дэмакратычных сілаў менавіта на Красікава раней хацелі абмяняць Аляксея Навальнага. Лукашенко тут просты выканаўца, ён не заказчык гэтага усяго, што адбываецца. Заказчыкам з'яўляецца Расія, Беларусь, як адзіная краіна ў Еўропе, дзе няма мараторыя на смяротнае пакаранне, і было выбрана якраз такі той краінай, дзе замежнага грамадзяніна трэба пакараць вышэйшай мерай пакарання, а потым распачаць гандаль.
Як стала вядома нямецкаму выданню «Шпігель», перамовы наконт абмену ідуць не так, як планаваў лукашэнкаўскі рэжым. Улады нямецчыны не спяшаюць адпускаць на волю расійскага шпіёна-кілера. Эксперты зазначаюць, нават без абмену жывы Крыгер дае Лукашэнку больш карысці, чымся расстраляны. Ці пагадзяцца яны на абмен, калі не пагадзяцца, то магчыма ён жэстам шырокай рукі зробіць памілаванне па сутнасці і дзесьці разверне да размоўцаў. Гэта такая прадвыбарная кампанія, можа быць. На прапагандысцкае відэа адрэагавалі ў МЗС нямецчыны. Прадстаўніца ведомства Катрын Дэшауэр выказала занепакоенасць і адзначыла, што паказ такіх ролікаў ушчымляе годнасць чалавека. Кацярына Гардзеева, Белсат. І ў працяг тэмы палітвязням, тэрміны якіх блізкія да завяршэння, прапанавалі пісаць просьбы аб памілаванні на імя Лукашэнкі. Пра гэта паведамляе радыё «Свабода» са спасылкай на сваякоў асуджаных, якія адбываюць пакаранне ў калоніі нумар 15 пад Магілёвам. Эканоміку Беларусі напампоўваюць грашыма. Рэзкі рост гатоўкі ўплывае на інфляцыйны ціск, што можа прывесці да дэвальвацыі. Між тым, Нацыянальны банк не рэагуе на сітуацыю, апошнім часам толькі зніжае ключавую стаўку, стымулюючы крэдытны бум у краіне. Падрабязней Александр Дегтяроў. Нацыянальны банк прызнаў значны рост шырокай грашовай масы ў краіне. Гаворка пра сукупнасць наяўных грошай у абарачэнні, а таксама без наяўных сродкаў на рахунках фізічных ды юрыдычных асобаў і дзяржавы. За год гэты паказнік павялічыўся больш як на 20% і перавысіў адзнаку ў 80 мільярдаў рублёў. Гэта, наколькі я разумею, больш значнае павелічэнне, чым сам Нацбанк сабе планаваў. Там, прынамсі, год ад году, там яны, здаецца, 15-13, там нешта яны на такое разлічваюць. Гэта перадумова для інфляцыі, менавіта перадумова для таго, што цэны будуць расці, могуць расці. Асабліва прыкметны рост адбыўся сярод тэрміновых рублёвых укладаў, якія за год выраслі больш як на 40% да 19 мільярдаў рублёў. Гэта той від укладаў, што разлічаныя на тэрмін ад некалькіх месяцаў да некалькіх гадоў. Людзі і прадпрымальнікі плануюць на больш кароткі тэрмін, то бок менш вераць у нейкую доўгатэрміновую стабільнасць, ужо больш хочуць мець грошы бліжэй да сябе, каб іх можна было аператыўна там вывесці, скарыстаць. Нельга не заўважыць і рэзкага росту наяўных грошай у эканоміцы Беларусі. За год іх аб'ём павялічыўся на чвэрць да амаль 11 мільярдаў рублёў. Павелічэнне шырокай грашовай масы пагражае вялікай інфляцыяй і ў выніку дэвальвацыі, зазначае прадпрымальнік Александр Кныровіч. Гэта з'яўляецца вынікам пустога роста заробкаў. Мы разумеем, што ў эканоміцы не хапае працоўных рук, таму растуць заробкі з хуткасцю каля 20% гадавых. Гэта амаль у 4 разы больш за рост эканомікі. І гэта вялікая пагроза. І менавіта гэтая тэндэнцыя, а яшчэ і рост крэдытаў, спажывецкіх крэдытаў, і ў выніку і прыводзіць да павелічэння вось гэтай самай грашовай масы ў эканоміцы. Амаль такая ж сітуацыя назіраецца і ў Расіі. Кіраўніца Цэнтрабанку Эльвіра Набіуліна сёння павысіла ключавую стаўку адразу на 2% да 18%, каб прыбраць з эканомікі лішнія грошы. Праз такое павышэнне падаражэюць крэдыты і тавары, што стрымлівае спажывецкі бум. Гэта самае павінны былі б рабіць і беларускія ўлады, але ў нас гэта знаходіцца пад нейкім такім ручным кіраваннем, і таму яны аставляюць тую стаўку, якая ёсць зараз, і гэта пагражае павелічэннем інфляцыі. У Беларусі ключавая стаўка складае 9,5%. Апошнія 1,5 года, нягледзячы на інфляцыю і рост грашовай масы, Нацыянальны банк ужо тройчы зніжаў стаўку, стымулюючы танныя крэдыты і рост коштаў. Александр Дегтяроў, Белсат. Кіеўскі апеляцыйны суд разглядае зварот аб зняцці арышту з маёмасці падкантрольнай ураду Лукашэнкі і падсанкцыйнай кампаніі «Беларусьнафта». Сярод прычынаў у каментары Белсату эксперты называюць актыўнасць новага міністра замежных спраў Максіма Рыжанкова, а таксама економічний чинник. Кілька тижнів тому в Білорусі було звільнено 5 громадян України. Вони по обміну опинилися в
Україні Інтарэсы украінскай дзяржавы, нагадаю, украінскай дзяржавы, якая вядзе вайну, патрабуюць іншага статусу гэтага прадпрыемства, менавіта зняццё з яго санкцый. Ну, рэшце рэшт, вайна ёсць вайна, яе патрэбы пільныя. Раней стала вядома, што украінскі суд вярнуў беларускаму прадпрыемству частку арыштаванай маёмасці. Украінскія ўлады арыштавалі рахункі і маёмасць яе датычнага прадпрыемства «Сервіс Ойл» яшчэ пазалетась 8 чэрвеня, каб кампенсаваць шкоду ад удзелу Беларусі ў агрэсіі супраць Украіны. На той момант агульны кошт маёмасці складаў 135 мільёнаў долараў. Маёмасць арыштаванай «Сервіс Ойл» з тых часоў знаходзілася ў распараджэнні украінскага дзяржаўнага агенцтва па пошуку і кіраванні актывамі. Аднак па выніках конкурсу яе перадалі ў кіраванне кампаніі «Нафтагазэнергія» украінскага алігарха Рыната Ахметова. Не толькі Пелінг і Белома нашай крыніцы паведамляюць, што ўлады ціснуць на працаўнікоў Беларусьбанку, работнікаў фінансавых установаў нават ганяюць на паліграф, выкарыстоўваючы спісы КДБ. Пытанні, якія задаюць падчас размовы палітычныя, у працаўнікоў банку пытаюць пра ўдзел у пратэстах, галасаванне за альтэрнатыўных кандыдатаў, падпіскі на гэтак званыя экстрэмісцкія медыі, удзел у дваравых чатах ды іншае. Тым, хто прайшоў паліграф, выдаюць адмысловы дакумент. Да 20 гадоў зняволення ў Менскім гарадскім судзе распачаўся закрыты працэс у справе нібыта рыхтавання тэракту, які меўся адбыцца летась на дзень перамогі. У справе праходзяць 5 асобаў. Летась у траўні дзяржаўны тэлеканал ОНТ паказаў фільм з падрабязнасцямі справы. У ім сцвярджалася, што КДБ перадухіліў тэракт, цытата, пад куратарствам Кіева. Арганізатарам называюць беларуса Валерыя Водзіна, які ваяваў ва ўкраіне. А кур'ерамі выбухоўкі сталіся маладзёны, якія нібыта далі прызнальныя паказанні. Акрамя Водзіна ў справе праходзяць Вікторыя Воўчак, студэнтка БДУ Ганна Савачкіна, ейная маці Тацяна Русак і зубны тэхнік Андрэй Грыгор'еў. У віну ім ставяць шматлікія артыкулы, у тым ліку здраду дзяржаве і акт тэрарызму. Справу вядзе Сергей Хрыпач, вядомы жорсткімі выракамі ў палітычных справах. Да навінаў замежжа кандыдат на прэзідэнта США Дональд Трамп можа ўхваліць ленд-ліз на суму 500 мільярдаў долараў для Украіны, калі пераможа на выбарах. Пра гэта ў калонцы для выдання Wall Street Journal напісаў былы дзяржаўны сакратар Злучаных Штатаў Майкл Помпео. Якая імавернасць такога сцэнара? Белсад запытаўся ў палітычнага аналітыка Александра Фрыдмана. У России будуць зроблены кампрамісныя прапановы. Калі Россия на іх пагадзіцца, то ўсё будзе добра. Калі гэтых прапановаў яна не пагадзіцца, ну тады Трамп можа кардынальна змяніць сваю пазіцыю. І вось тады прыйдзе тое, што ўзгадваецца ў гэтым артыкуле, і што Украіна будзе прынята ў НАТО, і што Украіна атрымае зусім якасна іншую зброю, што Украіне будзе дазволена біць у глыб России. Гэта будзе такога кшталту прымус России да кампрамісных адкрытых перамоваў. Раней былыя работнікі адміністрацыі Трампа Кіт Келлер і Фред Флейтс падрыхтавалі план для урэгулявання ваеннага канфлікту ва ўкраіне. Згодна з ім Кіеў атрымае амерыканскую зброю ды іншую вайсковую дапамогу ў выпадку, калі пагодзіцца браць удзел у перамоўным працэсе з Крамлём. Літаральна праз некалькі дзясяткаў хвілінаў пачнецца цырымонія адкрыцця Алімпіяды ў Парыжы. Гэтым разам арганізатары галоўнага спартовага старту чатырохгоддзя надумалі адысці ад традыцыйнай працэсіі на стадыёне і збіраюцца здзівіць гледачоў парадам чоўнаў на сене, а таксама прэзентацыяй атлетаў побач з Эйфелеваю вежаю. Хто выступіць на Алімпіядзе з беларусаў і ці здолеюць яны прыемна здзівіць заўзятараў, Ян Федарович. У Парыжы ўсё гатова да ўрачыстага адкрыцця Алімпіяды. Меркавана выступіць Лэдзі Гага. Адзінае, што псуе настрой арганізатарам і заўзятарам, серыя падпалаў, якія спаралізавалі рух на хуткаснай чыгунцы. Мы не атрымлівалі ніякіх канкрэтных папярэджанняў перад гэтымі зламыснымі дзеяннямі, гэтымі запланаванымі актамі сабатажу, але сёння мы ў стане гатовасці. Беларускія спартоўцы ўжо на месцы падзеяў. Яны выступяць на Алімпіядзе ў нейтральным статусе, без сцяга і гімну. Некаторыя атлеты яны да апошняга
моманту як бы не ведалі, ці паедуць яны прадстаўляць саміх сябе, яны нават не дзяржаву прадстаўляюць, яны прадстаўляюць саміх сябе, бо гэта індывідуальныя атлеты. Беларуская дэлегацыя рэкордна малая. У Парыж выправіліся ўсяго 17 спартоўцаў. Яны выступяць у 10 відах праграмы. Гэта сталася вынікам забароны, накладзеныя асобнымі федэрацыямі за суўдзел Беларусі ў вайне з Украінай. У дадатак шэраг правяранняў спартоўцаў зладзіў Міжнародны алімпійскі камітэт. Беларускі фонд спартовай салідарнасці ўвогуле прасоўвалі ідэю, што дапускаць трэба не тых, хто маўчыць, а тых, хто адкрыта выказваецца супраць, і гэта, так мовіць, павінна было быць крытэрыем допуску да алімпійскіх гульняў, а не такая маўклівая пазіцыя страуса. Аднак у выніку Міжнародны алімпійскі камітэт такіх патрабаванняў да удзельнікаў з Беларусі не выстаўляў. Затое прагучалі умовы ад Лукашэнкі. Если уж ты отобрался и едешь туда в нейтральном статусе, набей им морду. Это для нас хорошая тема для того, чтобы мы им еще политически морду набили. Некаторыя беларускія спартоўцы адмовіліся ад спаборніцтваў. Напрыклад, адна з фаварытак тэніснага алімпійскага турніру Арына Сабаленка спаслалася на здароўе. Вікторыя Азаренка свой няўдзел у гульнях увогуле тлумачыць не стала. Я думаю, что тут проблем больше, чем потенциальной выгоды было у них. Ключевой тут момент не жадание ассоциироваться с режимом Лукашенко, не жадание нават не то, что ассоциироваться, я думаю, на это плевать, а не жадание говорить на гэты конт и снова отказываться на гэтые нязручные пытания. З моманту здабыцця Беларуссю незалежнасці нашыя спартоўцы ўзялі ўдзел у 7 летніх алімпіядах. Найгоршы вынік паказалі ў 2021 годзе. Тады ў Токіа было ўсяго 7 узнагародаў. Колькі возьмуць цяпер і ці возьмуць увогуле? Выданне Sports Illustrated прагназуе для нашай краіны 2 медалі: золата ў тэйквандо натуралізаванага расейца Георгія Гурцыева і срэбра ў скоках на батуце падпісанта ліста на падтрыманне Лукашэнкі Івана Літвіновіча. Ёсць пэўныя шансы ў плаванні і ёсць пэўныя шансы ў скоках на батуце. Вось я б глядзеў у гэты бок. Ёсць перспектыўныя віды спорта, гэта барба, гэта батут, гэта штанга, вось гэта тэквандо. Арыентаваўся вось менавіта на гэтыя 4 дысцыпліны. Беларусы выступяць на алімпіядзе не толькі пад нейтральным сцягам. Напрыклад, бягуха Крысціна Ціманоўская і скакуха Марыя Жодзік, якія атрымалі грамадзянства Польшчы. А вось беларускіх спартоўцаў, якія падпісалі ліст супраць гвалту, мы ў Парыжы не пабачым. Высілкі беларускага фонду спартовай салідарнасці ў справе іхнага ўдзелу ў гульнях плёну не далі. Шмат хто увогуле вымушана скончыў кар'еру. Если мы представляем сборную на международной арене, то мы разделяем ее ценности, разделяем ее идеологию. Ну и когда я не согласен ни с идеологией, ни с ценностями, ни с тем, что в стране происходит, ни с действиями текущей власти, то я считаю, что представлять сборную, ну, как минимум, глупо. А может быть, даже лицемерно. Беларускае тэлебачанне не будзе трансляваць алімпійскіх спаборніцтваў. Апошні раз гэткі казус здарыўся 40 гадоў таму, калі СССР байкатаваў гульні ў Лос-Анджелесе. Затое выправіліся на алімпіяду прапагандысты Лукашэнкі з СБ Беларусь сегодня і Белта, а таксама прадстаўнікі БТ. Яны замаскаваныя пад журналістаў спартовага парталу. Што менавіта будзе ў фокусе іхнай увагі, пытанне адкрытае. Ян Федарович, Белсат. Павел Латушка атрымаў прэмію «Салідарнасць» імя Леха Валенсы. Яе прысуджае вонкава-палітычнае ведомства Польшы за прасоўванне і падтрыманне дэмакратычных каштоўнасцяў. Кандыдатуру ж палітыка прапанаваў беспасярэдня міністр замежных справаў Польшы Радослаў Сікорскі. Успрымаю гэта як важны палітычны месседж з боку ўладаў Польшы аб стратэгічнай падтрымцы дэмакратычных памкненняў беларусаў. Польша працягвае верыць у беларусаў і ў дэмакратычныя перамены ў нашай краіне. Адначасова гэта прызнанне дзейнасці ўсёй нашай каманды народнага антыкрызіснага ўпраўлення, якая вядзе барацьбу за свабодную, дэмакратычную, еўрапейскую незалежную Беларусь. Усіх нас, беларусаў, хто змагаецца за свабоду для беларускай нацыі. Новыя патрабаванні да ўладальнікаў хатніх гадаванцаў увядуць у Беларусі. Закон аб адказным абыходжанні з жывёлай уступіць у моц з пачатку наступнага года. Акрамя гэтага, ускладніцца і падаражэе падарожжа з гадаванцам у краіны Еўразвязу. Чаго чакаць ад новаўвядзенняў, раскажа Андрэй Сульджыц.
Маеце чатырохногага сябра, неўзабаве вам давядзецца дбаць не толькі пра гадаванца, але і пра здаровы сон сваіх суседзяў. Змены ў беларускае заканадаўства прадугледжваюць, што гаспадар мусіць сачыць, каб сабака не брахаў з 23 гадзіны да 7 ранку. Новаўвядзенні замацавалі ў адноўленым законе аб адказным абыходжанні з жывёлаю. Ён набудзе моц на лета ў студзені. Ужо цяпер на адмысловай канферэнцыі патлумачылі неабходнасць зменаў. Хозяева, владельцы животных должны принимать меры по недопущению, скажем так, каких-то действий со стороны, действий в рамках содержания животных для того, чтобы соблюсти права на комфортное проживание всех граждан. Документ уводзіць новы панятак – сабака, які патрабуе асаблівай адказнасці ўладальніка. На гаспадароў такіх гадаванцаў распаўсюдзяцца новыя патрабаванні. Тыя мусяць прайсці адмысловыя падрыхтоўчыя курсы. Вот когда говорят, что это агрессивная порода, агрессивных пород, поверьте мне, не существует. Существуют люди, которые как их воспитывают. У меня множество было стафов, таких вот этих жестких армянских, даже алабаев, которые по 60-70 килограмм. Это человеческий фактор, больше ничего. Аднак які сабака патэнцыйна небяспечны, фактычна пастанаўляе сам гаспадар. У нас заявительный принцип регистрации, никто не проверяет каких-то документов, но они сами говорят породу собаки. Если порода это совпадает с перечнем Министерства сельского хозяйства и продовольствия, ее регистрируют, и уже тогда у владельца возникает обязательство пройти обучающие курсы. Тым часам новаўвядзенні прыйшлі і з-за мяжы. Еўразвяз перастаў лічыць Беларусь краіною, дзе сітуацыя з шаленствам у жывёлінаў не выклікае асцярогі. Ветэрынар тлумачыць, адкуль можа ісці небяспека. За городом, примерно ближе к лесу, лиса, ежик. Естественно, бешенство от этого и появляется. Но такого всплеска, чтобы это взять и запретить, естественно, это преувеличение. Цяпер, каб вывесці сабаку ці ката ў ЕЗ пасля 16 верасня, спатрэбіцца тэст на шаленства ў акрэдытаваных еўразвязам лабараторыях. Аднак ніводнай такой лабараторыі ў Беларусі няма. Для правядзення тэставання давядзецца ехаць у Маскву. Андрэй Сульжыц, Белсат. Ці чакаць беларусам інфляцыі, да чаго рыхтавацца, калі можа наступіць абвал рубля? Пра гэта ўсё мой калега Вітаў Ціўчык паразмаўляў з эканамістам Алесем Чайчыцам у праграме «Белсат-Зум», якая стартуе адразу пасля выдання «Аб'ектыву». Я ж з вамі развітваюся, зычу гаспадарству добрага вечара і прыемных выходных. Пятница, 26 ліпеня. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. З вами Вітаў Ціўчык. Запрашаю на «Белсат-Зум». Ксёндз Уладзіслаў Завальнюк больш не проба